Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас сённяшняй святой мши мы молимся и просим Бога Всемогутного за души, учистцу терпячыя, нехай Пан Бог одарить их радостью життя вечного. Дякуй колу молитовному допомоги душам часовим, товариства допомоги душам часовим за их молитву, гэтых интенций. Нехай Пан Бог благословляє так само вашей молитовной группе. Так само подчас гэтай святой мши молимся за памяць Вацлава Кавалеўскага, Леонарду, Ганну и Мечислава Кавалеўских. Молимся за померлого Олега Шучко и всех померлых семей Шучко и Демидович. Молимся за померлую Тересу Рослик и всех померлых семей Рослик. И за души, которые терпят учишь, чтобы были позбавлены, как были наихудшей осягнули небесное володарство. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Молимся. Всемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, каб мы, як покорное паство, дошли до Твоего володарства, куда раней пришел наш
Вероможный пастырь, який с тобою живее, и володарец уедности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Аминь. Сідайте. Читание книги Деяний апостолов. В те дни Петр, наполнившись Духом Святым, сказал: «Праводари народу і старейшини, коли нас сьогодні допитують за добрий учинок, дякуючи якому гэты хворий чоловік виздоровів, то нехай буде відомо вам і всьому народу ізраїльському. Гэты чоловік стоїть перед вами здоровий, дякуючи імені Єсуса Христа з Назарету, якого ви укрижували, якого Бог воскресив з мертвих. Ён – камінь, який ви, будівники, откинули, але ён стався головою вугла. І нема ні у ким іншого збавлення, бо нема іншого ім'я під небом, даденого людям, у яким могли потримати збавлення. Это Слово Божие. Камінь откинутий будівниками, став головою вугла. Камінь откинутий будівниками, став головою вугла. Хвалите Пана, бо він добрий, бо навіки милосердність Йогоная. Ліпше складать надію на Пана, чим сподіватися на чоловіка. Ліпше складать надію на Пана, чим сподіватися на вельможних. Камінь откинутий будівниками, став головою вугла. Славлю Тебе, бо Ти мене почув і став моїм збавленням. Камінь откинутий будівниками, став головою вугла. Пан учинив гэта, і дивное в очах наших. Камінь откинутий будівниками, став головою вугла. Благословлений, хто йде в ім'я Пана. Благословляем вас з дому Пана. Боже мой, буду звеличивать Тебе. Дякуйте Пану, бо він добрий, бо Його милосердність навіки. Камінь откинутий будівниками, став головою вугла. Першого послання святого апостола Яна. Умилование. Глядите, якую любов дам нам Отец, как мы были названы детьми Божьими, и ими з'являемся. Свет тому, не ведая нас, что не спознал Его. Умилованные теперь, мы дети Божии, але яшчэ не выявилися, чым будем. Ведаем, что коли выявится, то будем подобны да Яго, бо убачым Яго, яким Ён ёсць. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрий пастир, каже
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав: «Я добрий пастир. Добрий пастир віддає життя своє за овечок, а наймит і не пастир, якому не належать овечки. Коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і утікає. А вовк хапає і розганяє їх. Утікає, бо він наймит і не клопотиться про овечок. Я добрий пастир, і ведаю своїх, і моє ведають мене. Як мене ведає Отець, і я ведаю Отця, і життя своє віддаю за овечок. Ёсць у мяне і іншыя овечкі, якія не з гэтага двара. І гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць голас мой. І будзе адзін статак і адзін пастыр. Затое любіць мяне Отец, што я аддаю жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне. Але я сам аддаю яго, і я маю ўладу яго аддаць, і маю ўладу зноў узяць яго. Такую запаведь я атрымаў ад Айца майго». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Зварот біскупа да духавенства вернікаў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі на нядзелю добрага пастыра, а значыць на сённяшні дзень. Жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала, таму прасіце гаспадара жніва, каб работнікаў паслаў на жніво сваё. Паважаныя браты ў святарстве Христовым, дарагія браты і сёстры, у чацвёртую велікодную нядзелю, якую касцёл называе нядзеляй добрага пастыра, адзначаецца сусветны дзень малітваў аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У гэты дзень мы асаблівым чынам праз малітву звяртаемся да Бога, каб ён з любоўю ўзглянуў на маладыя сэрцы і адправіў работнікаў у свой вінаграднік. У сённяшнюю нядзелю чытаецца Евангелие пра Езуса, добрага пастыра. Езус сам прадстаўляе сябе як добрага пастыра. Статак – гэта ягоны касцёл, Божы народ, які пакліканы сабраць у сабе ўсіх дзяцей Божых у дасканалым адзінстве. «Я ведаю маіх авечак», кажа Езус, добры пастыр. У Святым Пісанні дзеяслоў «ведаць», «знаць» азначае не проста валодаць нейкай павярхоўнай статыстычнай інфармацыяй, але кажа пра глыбокую блізкасць з другой асобай. Для нашага рацыянальнага ўспрымання веды гэта набор пэўных дадзеных, якімі можна маніпуліраваць, ужываць на сваю карысць. Езус жа мае на ўвазе такое веданне, якое раскрывае найбольш глыбокую праўду пра тое, хто мы ёсць, без страху, што яна будзе выкарыстана супраць нас. Гэта праўда пра нас раскрывае і нашы найлепшыя рысы, усю нашу прыгажосць і велічыстотаў, створаных паводле Божага падабенства, адораных шматлікімі талентамі, але таксама і нашу крохкасць, уразлівасць, слабасць. «Овечки мои слухаюць голас мой». Так акрэслівае Езус сувязь, што існуе паміж ім, добрым пастырам і ягонымі вернікамі.
Словы Христа, што праз Євангелія дасягаюць нас сёння, не проста нейкі халодны закон, збор наказаў і правілаў, а жывы заклік. І ён гучыць з пэўным тэмбрам, які адрознівае яго ад усіх іншых. У нашым жыцці павінна гучаць гэтае слова, гэты голас, які абвяшчае праўду, нагадвае пра найбольш важнае. Так як паводле аповеду дзеяў апосталаў, слова Пана пашыралася па ўсёй краіне, яно павінна пашырацца у нашай рэчаіснасці і перамяняць яе, пачынаючы ад нашага сэрца. Мы, хрысціяне, жывём у канкрэтных культурах, несучы Хрыста ў слове і сакраментах, з пакорай і радасцю удзельнічаючы ў служэнні міласэрнасці, прымаючы таямніцу Хрыста, якая ўжо чакае нас у кожны час і ў кожным месцы. Тым самым мы становімся касцёлам, які прымае людзей з кожнага роду і мовы і племені і народа. Яшчэ да усялякага адрознення харызмаў і служэння ўсе мы ў адным духу ахрышчаныя ў адно цела. Такім чынам, сярод усіх ахрышчаных існуе сапраўдная роўнасць, годнасць і агульная адказнасць за місію у залежнасці ад паклікання кожнага. Касцёл перадусім гэта людзі, супольнасць. Можна сказаць, што касцёл гэта ўсе тыя, хто праз веру і хрост становіцца дзяцьмі Божымі, членамі Хрыста і святыняй Духа Святога. Наш касцёл на ўзроўні сям'і, бацькі і дзеці, наш касцёл на ўзроўні парафіяльным, наш касцёл на ўзроўні дыяцэзіяльным. Мы ўсе адказныя за наш касцёл, які ёсць і якім ён будзе. Мы разам крочым да збаўлення. Мы разам закліканы будаваць тут на тэрыторыі Мінскай і Магілёўскай вобласцёў містычнае цела Хрыста. Здаецца, не з'яўляецца вялікай таямніцай факт таго, што рэчаіснасць парафіяльных супольнасцяў нашага мясцовага касцёла вельмі адрозніваецца. Ёсць сапраўды вялікія парафіі, супольнасці, вельмі сціплыя. Па колькасці, напрыклад, сярэднестатыстычная парафія на Магілёўшчыне налічвае прыблізна каля 15-20 асобаў. Таму шчыра запрашаем вас далучыцца да супольнай малітвы аб развіцці каталіцкага касцёла на Магілёўскай зямлі. Такою магчымасцю з'яўляецца так званая ружанцовая круцыята. Правда, я не чуў пра гэта нічога, но даведаюся яшчэ. Сумесная малітва ў інтэнцыі аб адраджэнні веры каталіцкага касцёла на Магілёўскай зямлі і вернасці Евангелію крыжу. Мае дарагія, але мы разумеем, што выключна малітвы недастаткова. Патрэбна канкрэтнае дзеянне, ўчынак братэрства, праяўленне салідарнасці. Таму ад сённяшняга дня да нядзелі добрага пастыра 21 красавіка у нашай архідыяцэзіі распачынаецца ініцыятыва «Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне», якая будзе трываць да свята перамянення Пана 6 жніўня. Спадзяемся, што ў перспектыве яна стане штогадовай рэгулярнай ініцыятывай у архідыяцэзіі, скіраванай на ўзрастанне братэрства і салідарнасці паміж усімі намі. Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне ініцыятыва дыяцэзіяльнага ўзроўню, скіраваная на аптымізацыю некаторых канкрэтных момантаў дзейнасці нашага мясцовага касцёла і у эканамічнай галіне. Мэтай дадзенай акцыі з'яўляецца арганізацыя дапамогі парафіяльным супольнасцям ва ўсходняй часткі архідыяцэзіі, якія маюць патрэбу ў дапамозе ў галіне належнай арганізацыі душпастарскай дзейнасці, рэалізацыі канкрэтных душпастарскіх ініцыятываў, канкрэтных інвестыцыйных праектаў, а таксама аплаты бягучых выдаткаў у парафіях.
Як гэта будзе рэалізавана? Адбывацца будзе гэта праз распаўсюджанне добраахвотнае ахвяравання ў усіх парафіях нашай архідыяцэзіі адмысловых картачак, сімвалічных знакаў дару сэрца. Запрашаем вас скласці ахвяраванне, якое стане унёскам, дарам сэрца адносна справы арганізацыі належнага функцыявання нашых каталіцкіх парафій Магілёўскага і Бабруйскага дэканатаў. Дадзеная ініцыятыва не з'яўляецца перашкодай для іншых магчымасцяў дапамогі паасобным парафіям ці святарам Магілёўшчыны. Напрыклад, запрашэнне душпастараў на рэкалекцыі, збор ахвяравання на канкрэтнай мэты і гэтак далей. Як хрысціяне моцай сакраменту святого Хросту мы належым да народу новага запавета. Утвараем супольнасць касцёла, аўчарню Хрыста, добрага пастара. Другі Ватыканскі сабор звяртае ўвагу на тое, што касцёл ва ўсім свеце – гэта адна супольнасць веры, надзеі і любові. Яднае паміж сабою вызнаўцаў Езуса Хрыста, хто б яны ні былі, і дзе б ні знаходзіліся. А таксама на тое, што ў супольнасці мясцовага дыяцэзіяльнага касцёла вызнаўцы Хрыста знаходзяць веру і літургію, выражаную моваю уласнай культуры, знаходзяць шляхі любові, вызначаныя ў той сітуацыі, у якой яны жывуць, знаходзяць таксама пачуццё братэрства ў Хрысце. Дарагія браты і сёстры, вялікі дзякуй вам ужо цяпер за ахвярнае сэрца. Нехай добры Бог адудзячыць кожнаму за дапамогу нашым сёстрам і братам на Магілёўшчыне з боку парафіяльных супольнасцяў. У Магілёўшчыне будзе адбывацца адмысловая малітва за ўсіх удзельнікаў. Ініцыятывы кожны месяц будзе цэлебравацца святая імша ў інтэнцыі развіцця ініцыятывы, а таксама за ўсіх удзельнікаў акцый, просячы, каб Бог шчодра ўсіх благаславіў вёў шляхам збаўленнем. Касцёл Мінска-Магілёўскі – гэта мы з вамі, мы ўсе за яго адказныя. На ўдзел у ініцыятыве ўдзяляю сваё пастырскае благаслаўленне ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Вось, пачытаў такі ліст, больш каментаваць не буду, а то яшчэ не тое скажу. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, У гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла у пакорнай і даверлівай малітве ўзнясём да ўваскрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі як належыць Божым дзецям, Цябе просім.
Молимся за все христианские супольности, каб яднала их одна вера и любовь до воскреслого Пана. Тебе просим. Молимся за людей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Тебе просим. Молимся за молодых людей, якіх Христос кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і Збаўцу. Тебе просим. Молимся за хворых і самотных людей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважаць у нашым жыцці прысутнасць у воскреслага Пана. Тебе просим. Прошу Бога усемагутна за души чистцовые, нехай Христос Пан дарить их радостью збавления. Тебе просим. Молюся и прошу Бога усемагутного за померлых Олега Шуцько и всех померлых семьи Шуцько и Демидович. Прошу за померлого Вацлава, Леонарда, Ганну, Мечислава, семьи Ковалевских, у всех померлых семьи Ковалевских. Молюся и прошу за померлую Тересу Рослик и померлых семьи Рослик. Нехай Христос Пана дарить усіх радостью життя вечного. Тебе просим. Всемогутный вечный Боже, выслухай наши молитвы, якія мы узносим до Тебе, за ўсё чалавецтва, откупленное кровью Твоего Сына, кабы мы все могли радоваться хвале воскресения праз Христа, Пана нашего. Амен. Сідайте, коли ласка. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Пане наш Боже, учини, каб мы дякую, заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Нехай неспынное дзеяние ласки и откупления станет для нас крыницей вечной радости. Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. У гору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. За правды годна гэта и справедлива, слушна и збагавенна, каб мы Тебе, Пане, заўсёды славили, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, і Он перамог грэх і смерць, і аднавіў усё стварэнне.
і нам верну страчаное життя. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анелов разом с усіми святими співають Тобі їм хвали, неспинно вскликаючи. Святий, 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 Бог усемогутний, небо і земля, полные хвали Твоей, осанна на вышинях, благословенный той, хто приходить у ім'я Пана, осанна на вышинях. За правду Божу, Ты святый, справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складав в имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтые дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хлеб і подяку Тебе складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тебе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага заповету, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Это великая таємниця веры, обвящай. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Его цудовное воскресение у Неба в шесте, чекаючи от другого прийстя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадав быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе. Каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш Найсвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримуй на землі со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами і усім духовенством, і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто в ласці Твоей дійшов з этого світу. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть
каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якого даруеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутны ў єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки і вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам праведные наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. От Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Маранку Божий, який береш на себе крахи світу, змилуйся над нами. Маранку Божий, який береш на себе крахи світу, змилуйся над нами. Маранку Божий, який береш на себе крахи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликані на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене. Але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа. Встал с мертвых добрый пастырь, и отдал життя за своих овечек, и по мертвым назвавить Аллилуйя.
воскрес, Иисус живи, сяет промями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою любовь. Христа промою Бога, Богу себя зяви. Сальма правда даром Ему,
Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил каштовною кров'ю Твоего Сына, який живе и володарить на веки вечные. Святый Архангеле Михалия, бережи нас у змаганні. Сядьте, коли ласка, некалькі об'яв. 25 красавіка у чацвер свята святого Марка Евангелиста. Святая мша у понеділок і суботу у нашем костеле буде у 9 годин раніцы, у 19 годин вечера. А уторок, середа и пятница у 9 годин раніцы, у чацвер у 19 вечера. В неделю, як заўсёды. У аўторак, 23 красавіка, з пастырскімі наведванні буду ў Канкаловічах. У середу усе наведвания начинаются от 16 годины. От 16 годины. Это не значит, что я одразу попаду до усих у 16:00. Это значит по очереди, так потихоньку, там, до вечера дойду до усих. У середу 24 красавіка буде у Дроздах і Ператоках. У чацвер 25 красавіка наведаю Апечки, Туленку і Аталесь. Праз тыдзень 30 красавіка буду з наведваннямі ў Старым Свержні. 1 мая у Залужжы, Казейках і Скамарожках. 2 мая Любкаўшчына і Вішнявец. Выказваю шчырую ўдзячнасць за ўсе ахвяраванні на працы па добраўпарадкаванню касцёла. Асноўныя працы па будаўніцтву мы закончылі, і цяпер вядуцца такія працы, так называемае ўпрыгожванні касцёла. На сённяшні дзень, учора мне прыслаў здымак, я вылажыў яго на чат. Рэстаўратар закончыў, завяршыў рэстаўрацыю абраза Маці Божай Анёльскай, небаўзятай, які будзе знаходзіцца ў галоўным алтары нашага касцёла. Гэта вялікі абраз. Я ўжо шмат разоў гаварыў, што гэты абраз старадаўні, паходзіць, гэта тытулярны абраз дзераўлянскага касцёла з дзераўной, які больш як 100 гадоў ляжаў у капліцы, быў зняты калісьці, там быў новы абраз намалёваны. А гэты так быў зняты, можа, прыйшоў у негоднасць. Мы яго, калі даведаўся я пра гэты абраз, папрасіў, дамовіўся з ксяндзом, што мы яго адрэстаўруем. Я вам скажу, вельмі прыгожа атрымалася. Вельмі прыгожа атрымалася. То есть мы яго, гэта сам холст стары, наклеены на новы холст, каб захаваўся стары гэтыя, як кажуць, рэстаўравалі ўсе тыя пашкоджанні, якія былі заляпаны краскай, нават масленаю так быў заляпаны. Даволі так, былі які, але сам абраз атрымаўся вельмі прыгожы. Ён падобны на гэты абраз, які вісіць, гэты тоже такі абраз тоже 18 стагоддзя. Абраз нават мастака мы ведаем гэтага абраза. Гэта монах тринитарий Йозеф Прехтль, австрияцкий художник. А там тоже так знаменитый образ тым, что правдоподобно его намаляваў. Магчыма, што намаляваў, ёсць такое прадпалажэнне, Францішак Смуглевіч. Это даволі такі вялікі знаны мастак, які паходзіць з нашых земляў. Таксама гэты абраз мы заплацілі ўжо цалкам за рэстаўрацыю, можа, якую там маленькую прэмію дадзім рэстаўратару, паглядзім з чым. Бо гэты абраз вельмі вялікі, 3 метра 40 сантиметраў высотою і 2 метра амаль што шырынёю. Это даволі вялікі абраз. І ад гэтага абраза мы будзем распачынаць устройства нашага галоўнага алтара, бо мы чакалі размеры, канкрэтныя размеры гэтага абраза.
і будзе весь алтар зроблены ў стылі неагатыцкім. Таксама робім яшчэ, майстар выразае нам фігуру пана Езуса, яка будзе знаходзіцца пры ўваходзе да нашага касцёла. Працы яшчэ многа, як бы ўнутры амаль што завершана, такія асноўныя працы, яшчэ звонку працы шмат, і па добраўпарадкаванню тэрыторыі, і таксама з касцёлам тут ёсць там нюансы, яшчэ з той стараны стыльнай трэба дарабіць, пайсці дамазаць там это ўсё. То есть працы яшчэ дастаткова многа. Але ўжо асноўныя працы ўнутры ўсё зроблена. І дзякуем пану Богу усемагутнаму за гэта, за ўсё. Зараз таксама чакаем, калі нам прыйдзе дазвол, каб зрабіць паспарт касцёла, і калі тэхнічны паспарт касцёла, калі гэта зробім, можам аформіць кацельню афіцыяльна, ўсё, каб гэта было у нас таксама. То есть, яшчэ гавару, шмат працы. І таксама паралельна вядзем праектную дакументацыю па капліцы на старым, дзе быў стары касцёл, каб адбудаваць капліцу, каб было там таксама такое месца для нас. Там будуць з Гагарына, асобна там будуць хадзіць ужо так, это там будзе добра, як дажывуць яны, конечно, да гэтай капліцы, поэтому там больш старшае пакаленне. Але будзем маліцца, так, дажылі да касцёла, дажывём і да капліцы. Вот, нехай пан Бог благаслаўляе. 1 мая у Буцлаве запланавана сустрэча касцёльных рухаў, на якой адбудзецца прысвячэнне кожнага руху, гэта значыць нашых малітоўных арганізацый, кола кружанцовых і іншых прадстаўнікі паедуць, кожнага руху на свяцейшаму сэрцу Езусу. У нас са Стоўбцаў ідзе аўтобус, кошт паездкі 30 рублёў, хто жадае, калі ласка, запрашаем. Я ўжо гаварыў, што вельмі рады і ўдзелу ў жыцці парафіі нашых вернікаў, якія не чакаюць запрашэння, але самі праяўляюць ініцыятыву і ў выкананні прац пры касцёле. Дзякуй за разраўнанне кучу зямлі, якія прывозяць нам. У нас яшчэ шмат трэба тоже прывезці зямлі для спланіравання тэрыторый належным чынам. Я вельмі ўдзячны Оксу, яны так стараюцца дапамагчы заўсёды нам. Дзякую таксама і ПМК 233, таксама стараюцца дапамагаць заўсёды. Я хочу падзякаваць шчыра таксама за нашыя прыгожыя клумбы, за кветачкі, што пры капліцы для пані Аллы і мужа Юры, якія стараюцца заўсёды, каб гэта было прыгожа выглядала каля капліцы. Яны заўсёды кожны год стараюцца весці і даглядаць гэтыя клумбы. Нехай Боженька благаслаўляе ім. Я хочу падзякаваць за кветкі для ўпрыгожання алтара, якія прыносілі. І таксама дзякую шчыра пані Валерыю Жывіцкаму, Міхалу Астрову за тое, што яны стараюцца на заклік, кожны заклік прыйсці тут, дапамагчы пры касцёле. І ўсім многія гавораць, што вось толькі так чакаюць, якая патрэба, заўсёды гатовыя падысці. Дзякую шчыра, і няхай пан Бог благаслаўляе. Хутка прыйдзе час касіць траву, пагэтаму не саромеемся, праяўляем таксама ініцыятыву. У ларку можна набыць малітоўнік «Ойча наш», часопісы «Аве Марыя», «Дыялог. Наша вера», іншую каталіцкую літаратуру. Заклікаю купляць часопісы, у іх столькі цікавай інфармацыі, прычым вельмі карыснай. Напрыклад, у 4-м нумары «Аве Марыя» ёсць інфармацыя аб тым, ці можна прымаць святую камунію, калі спазніўся на імшу. А такое бывае, ксёндз усіх бачыць, хто спазняецца. Можа, людзі так глядзяць на ксяндза, ксёндз так глядзіце, хто там прыходзіць пасля ксяндза, як ксёндз ужо выйшаў да алтара. Пагэтаму пачытайце, чи можаце прынимаць камунію. Бывает, некаторыя даволі моцна спазняюцца, уже і пасля казання прыйдуць і ляцяць да камуніі. Куда? Камунію трэба сказаць, спавядаюся Богу ўсемагутнаму, прасіць Бога за грахі, а паслухаць Божае Слово. Імша ёсць імша. Пагэтаму гэта, так,
их не удзельнічаеш, полностью імшы не можешь камунію прынимаць. Тут это вось пытанне так пачытайце, калі ласка, это вельмі важна, каб ведаць. Альбо таксама я вижу, што прыходзіць камунію прынимаць так. Бывае ксёндз, калі прыходзіць, но адразу імшу адпраўляе, хтосьці хацеў да споведзі. Я часамі здараецца, прыходзіць чалавек, камунію прынимае, а потом я после имши иду, говорю, давайте посповедаемся, приходит до споведи. То есть не можно так сразу коммунии, а потом споведь. Не, сразу споведь, а потом коммуния. Я потом могу удзяліць коммунию человеку, який был на полной святой имши, и удзяліць коммунию после имши. Я маю такое право. Але не можно так споведаться, а потом, коммунию принимать, а потом до споведи идти одразу. После коммунии это трохи абсолютно неправильно. Абсолютно неправильно. Нават грех тяжкий. Я вам больше скажу, что не то, что неправильно, тяжкий грех. Ты у грехах принимаешь коммунию. Грехов-то тебе никто не отпустил. А коммунию где принимать человек. Еще хочу звярнуць увагу, что часописы выдаются на ахвяраванне вернікаў, інтэнцыя якіх рэдакцыя моліцца вяночак Божая міласэрнасць, так што ваша дабрачыннасць не застаецца няўдзячнай. Вось гэта кораткія такія аб'явы, якія я хацеў сказаць. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Радуйся,